все ж таки мы з вами там размаўлялі дзесьці і вясной, так мовіць, я усцяж лічу, што Лукашенко як палітык до конца гэтага году не дажыве. Ну, я хочу у вас спытацца, як вам падаецца, чаму ён не дажыве? Можа быць, у вас больш інфармацыі? Это са здароўем звязана? Можа, вы ведаеце, што там насамрэч з ім адбываецца? Таму што выглядае то нібыта нармальна, калі там падмажуць мейкап зробяць і на кропельніцах паляжыць, то неяк жудасна ён выглядае. Чаму ён не дажыве да канца электаральнага цыклу? Ну, здароўе я б ўсё ж таки такім нейкім другасным фактарам разглядаў, тому што, па-першае, ніхто не ведае, апрача яго і ягоных лекароў сапраўдных дыягназаў, усё астатняе гэта не тэлемедыцына, гэта кашпіроўшчына. Але самае галоўнае, што вось гэты ягоныя хаатычныя рухі і спробы гуляць у сваю любімую гульню, усім нешта абяцаць, нічога не вырашаць, але ад усіх нешта атрымліваць, рабіць гэтыя шчыліны, ці то з захадам пачаць дыялог, які пазней прадаць Пуціну за грошы адмову ад гэтага дыялогу, які яшчэ не пачаўся насамрэч, ці то нейкая адліга, так мовіць, ці паніжэнне напружанасці з Украінай на мяжы, якое праз 2 тыдні выскоквае бокам абвінавачваннямі з расійскага боку, што гэта дазволіла украінцам пачаць аперацыю ў Курску. Вось гэты хаос, які ён стварыў у міжнароднай палітыцы, ён паказвае усім гульцам, што ён проста замінае вырашаць праблему Пуціну, ён так ці інакш замінае, каб зусім паглынуць Беларусь. Скажу пра яго не як абаронцу там рэшткаў беларускага суверэнітэту, а як просто чалавека, які дбае о свой уласны лёс, о сваё уласнае жыццё, о сваю уласную ладу. З захадам таксама цяжка размаўляць. Чаму? Таму што усе суразмоўцы кшталту Пяткевіча, Жанкова, ці можна там прарасійскіх генералаў, ці нейкі любая асоба, якая размаўляе з беларускага боку, яна не до конца самастойна. То бок усе гэтыя дамоўленасці яны могуць быць не выкананы. Ён замінае усім. З Пуцінам вядома, што яго чакае Кітаю слабы, непатрэбны. Украіне ён непатрэбны, бо вярнуцца у стан до 22 года, калі ён там быў самым папулярным замежным палітыкам, немагчыма пасля таго, што адбылося. Для захада ён таксама фігура занадта таксічная, і атрымліваецца так, што ён сам сябе загнаў сваімі хаатычнымі рухамі, немагчымасцямі выбраць умоўна паміж Кітаем, Пакістанам і Індыяй, але у рэгіянальным фармаце ён стаўся фігурай, якая замінае усім у гэтым рэгіёне. Ягоныя палітычныя дні палічаныя, адно у яго пытанне, як больш-менш не то, што нават прыгожа, з больш-менш сур'ёзнымі гарантамі выжывання сысці. Крамлю вельмі патрэбна было, мне падаецца, так, каб вось быў напад з Беларусі. Тут жа ж Белавуса ў ліпені прыязджаў, напэўна, пра гэта гаварылі. Прынамсі, каб быў пажар на беларуска-украінскай мяжы. А Лукашенко на гэта не пайшоў, займаецца імітацыяй. Няўжо ў яго такія моцныя пазіцыі, там не баіцца? Вось што вы думаеце пра гэта? Шансаў, так мовіць, неяк сур'ёзна пабадацца з украінскай арміяй няма. Гэта, я думаю, што збольшага разумеюць, калі не беларускі генерал, то беларускія палкоўнікі і ніжэй. Гэта самагубства фактычна для вайсковых і для Лукашенкі. І вось гэтая перспектыва яго зусім не прываблівае. Лепш рызыкаваць, пагоршыць на пэўны час стасункі з Расіяй, лепш там не атрымаць нейкі дадатковы крэдыт на тое, каб дажыць да наступнага году ці да электаральнай кампаніі, чым проста вось у адзін момант, так мовіць, зрабіць гэты самабучы стрэл сабе ў галаву, таму што уваход у вайну гэта не тое, што
смерць, яна просто смерць імгненная. Калі рэалістычна глядзець на сітуацыю без фантазій, так, без там марных спадзеваў, якое вашае будучынне сцэнару ў Беларусі, ну не ведаю, цягам паўгода? Ну, можна хутчэй за ўсё заходзіць з таго, што нейкім чынам вайна расійска-украінская прыпыніцца, і гэта будзе выклікаць таксама неабходнасць вырашэння беларускага крызісу. І тут, так мовіць, два базовых сцэнары: ці на захад, ці на ўсход. Вось калі на ўсход гэта татальная залежнасць ад Расіі, гэта жалезная заслона на той мяжы, якая зараз там сур'ёзным чынам разбудоўваецца. Гэта вельмі простае рашэнне для захаду, якое, ну, прынясе часовую палёгку. Але гэта вельмі дрэнны сцэнар для і Лукашэнкі, і яго найбліжшае атачэнне, і бізнесу, вось, які зараз там зарабляе халерныя грошы менавіта дзякуючы таму, што ён блізкі да Лукашэнкі. Іх проста паступова вынішчаць. Ну, пачнуць з буйнога бізнесу, і мне падаецца, што яны ўсе гэта добра разумеюць. Другі, так мовіць, базовы сцэнар гэта ўсё ж такі зрабіць сур'ёзныя крокі на захад. Гэта для Лукашэнкі даруе не ўладу, толькі жыццё. Гэта той шанец, які трэба будзе не змарнаваць, бо эканамічны, палітычны крызіс, сацыяльны падзел — гэта вельмі дрэнны перадумов для старту, для будавання фактычна новай дзяржавы. Але гэта наш гістарычны шанец, які мы павінны выкарыстаць. Калі будзе опцыя ўсходняя, то, ну, на некалькі дзесяцігоддзяў аб беларускім праекце, ну, можна будзе узгадваць так, як палякі ўзгадвалі пра Польшу за часы падзелаў ці за часы савецкай акупацыі. Я хачу падсумаваць, спадар Анатоль, што калі это будзе выбраны, скажем так, усходні вектар, ну, это для захаду это абернецца катастрофай рана ці позна, сюды ракеты паляцяць, а для беларусаў это азначаць, што будзеце хадзіць у капеечку, як у музей. Таму я вельмі спадзяюся, мне падаецца, што там стратэгічна неяк гэтая сітуацыя выруліцца ў патрэбны нам бок, і Беларусь будзе еўрапейскай дзяржавай. Шаноўныя гледачы і глядачкі, што вы думаеце пра сцэнары, да якіх схільны спадар Анатоль Котаў? Чакаем вашых каментароў. Спадар Анатоль, шчыра вам дзякуй, што надалі час. Дзякуй вам за размову.